Беларусы і беларускі, якія змянілі свет. Барыс Кіт стварыў ракетнае паліва для касмічных караблёў. На паліве, якое распрацаваў беларускі вучоны, першы чалавек даляцеў да месяца і нават пахадзіў па ім. Ральф Лорен абраз моды стварыў кашулі пола. Маці з Гродна, баці з Пінска, а сапраўднае прозвішча Ліфшыц. Знакаміты мадэльер мае 100% беларускія карані. Сафія Гройсман, стваральніца самых папулярных духоў у свеце. Яна стварыла десяткі водараў, у тым ліку для Кельвін Кляйн, Карл Лагерфельд, Элізабет Тейлор, Ів Сен-Лоран, Ів Роше, Хрістіан Лакруа. Іда Розенталь вынайшла бюстгальтары. Іда нарадзілася ў горадзе Ракаў пад Менскам. Менавіта гэтай беларусцы ўдзячныя мільярды жанчын. Таксама яна прыдумала сістэму памераў для бюстгальтараў. Іда Розенталь стала мультиміліянеркай. Альберт Брус Сейбін вынайшаў вакцыну ад поліяміэліту. Адзін з найвялікшых вірусолагаў свету нарадзіўся ў Гарадзенскай губерні. У пачатку 1960-х гадоў больш за 200 мільёнаў чалавек у Еўропе і ЗША атрымалі прышчэпкі супраць поліяміэліту, што выратавала сотні тысяч жыццяў.